ад імя кабінета выказваю падтрымку якаснай змены стратэгіі Украіны ў дачыненні да Беларусі, да дэмакратычных сілаў нашай краіны. Важныя дэкларацыі і рашэнні пра ўзмацненне санкцыйнага ціску. Гэта публічныя патрабаванні прыцягнення Лукашэнкі да адказнасці за злачынствы. Дэкларацыя інтэнсіфікацыі кантактаў з дэмакратычнымі сіламі, з інстытутамі дэмакратычных сілаў. Планы прызначэння спецыяльнага прадстаўніка МЗС ці Украіны па сувязях з дэмакратычнай Беларусі. Для нас, конечно, вельмі важным з'яўляецца, каб Украіна, і Украіна фактычна гэта зрабіла апошнімі тыднямі, канчаткова прызнала, што Лукашенко з'яўляецца саўдзельнікам злачынства агрэсіі. І тут трэба пра гэта вельмі дакладна артыкуляваць і рабіць дзеянні дзеля таго, каб прыцягнуць яго да адказнасці. Зразумела, што ён ажыццяўляе гэта злачынства ў розных формах. Гэта і прадстаўленне тэрыторыі Беларусі для агрэсіі, але таксама і дадаткова, што ён працягвае рабіць, гэта увесь вайскова-прамысловы комплекс Беларусі сёння практычна працуе на вайну. Што тычыцца міжнароднага правасуддзя. Сапраўды, мы маем з гэтым пытаннем выклік, які заключаецца ў тым, што нас спрабуюць пераканаць у тэзісе, што права міжнароднае ўжо не працуе, што міжнародныя інстытуты правасуддзя неэфектыўныя. І гэта не адпавядае ні інтарэсам беларусаў, якія змагаюць за дэмакратыю, не адпавядае нацыянальным інтарэсам Украіны. Мы павінны супраць гэтага супрацьстаяць, бо тыя, хто прасоўвае гэтыя тэзісы, яны маюць адну мэту – пазбегнуць адказнасці. А наша мэта ў тым, каб права працавала і каб адказнасць наступіла. І тут у гэтым кантэксце, калі мы кажам пра сённяшні стан адносін паміж Украінай і дэмакратычнай Беларусі, гэта адзін з важнейшых накірункаў супрацоўніцтва. Вы правильна адзначылі, што наша каманда з'яўляецца адной з лідараў, якая прасоўвае пытанне адказнасці. Таксама наша дэлегацыя ў Каардынацыйнай радзе ў парламенцкай асамблеі Савету Еўропы займаецца гэтым пытаннем. І мы фактычна ставім на тры кірункі дзеля таго, каб прыцягнуць Лукашэнкі да адказнасці. Фактычна Лукашенко можа трапіць у гісторыю, што он будзе праходзіць па пытаннях адказнасці у трох элементах асобна і можа атрымаць 3 ордеры на арышт. Першае, я хацеў паінфармаваць тых, хто сабраўся, хто не ведае, што 12 сакавіка 2026 года прокурор Міжнароднага крымінальнага суда афіцыйна пачаў расследаванне па фактах злачынстваў супраць чалавечнасці, здзейсненых у адносінах да беларускага народа у форме дэпартацыі і прымусу да дэпартацыі. Гэта стала магчымым дзякуючы таму, што яшчэ ў 2023 годзе мы з Міністэрствам юстыцыі Літвы апрацавалі прававую стратэгію і на падставе артыкула 14 Рымскага статуту Міжнароднага крымінальнага суда Літва ініцыявала разгляд гэтай сітуацыі ў Міжнародным крымінальным судзе. І вось ужо упершыню ў гісторыі, гэта велічэзная перамога, пачата афіцыйнае расследаванне злачынстваў, здзейсненых рэжымам Лукашэнкі супраць беларускага народа, злачынстваў супраць чалавечнасці. Што адбудзецца пазней, гэта фармаванне канкрэтных крымінальных спраў. І мы можам чакаць, што бліжэйшым часам, тут акрэсліць час я не магу, могуць з'явіцца крымінальная справа Лукашэнкі, крымінальная справа Карпенкова і крымінальныя справы іншых, хто адказвае за гэты злачынство. Другой накірунак, гэта на адпаведнасці з артыкулам 15 мы дакументавалі факт незаконнага перамяшчэння украінскіх дзяцей з часова акупаваных тэрыторый Украіны ў Беларусь. Мы даказалі, што злачынства гэта здзейснена Лукашэнкам. Зразумела, што фармальнае рашэнне прымае пракурор і Міжнародны крымінальны суд, але справа ўжо ідзе у Міжнародным крымінальным судзе, у офісе пракурора. Мы сабралі дакументы, якія падпісаны Лукашэнкам, все фінансавыя схемы, не схемы, а фактычна яны дзеянні на ўзроўні так званай саюзнай дзяржавы. І тут ёсць магчымасць, калі будзе воля Украіны, бо Украіна ўжо з'яўляецца членам Міжнароднага крымінальнага суда, ініцыяваць выдачу ордера на арышт Лукашэнкі за вываз і індактрынацыю украінскіх дзяцей. Гэта жудаснае злачынства. І трэцяе, гэта злачынства агрэсіі. Дзякуючы таму, што я з'яўляюся сябрам дэлегацыі дэмакратычных сіл Беларусі, як член Каардынацыйнай рады ў парламенцкай асамблеі Рады Еўропы ў Страсбурзе, я ініцыяваў папраўку ў адпаведныя дакументы перад стварэннем спецыяльнага трыбунала адказнасці за агрэсію супраць
супраць Украіны, дзе ўпісана дакладна, што вышэйшае военно-палітычнае кіраўніцтва Беларусі нясе адказнасць за акт агрэсіі. Зараз наша каманда збірае доказы. Я разумею, што ў Украіны шмат доказаў, але мы таксама збіраем доказы, перададзім іх генеральнаму прокурору Украіны, як перадалі і па справе дзяцей, перадамо ў спецтрыбунал адказцы за агрэсію. Спадзяюся, што трыбунал будзе створаны, як задэклараваў прэзідэнт Украіны у 2027 годзе, і тут Лукашенко павінен панесці адказнасць за акт агрэсіі. Так што, адказваючы на ваши пытанні, спадар Магда, у нас ёсць тры магчымасці прыцягнуць Лукашенко да адказнасці. Пытанне пазней уже рэалізацыі ордэра на арышт. Ну, але Лукашенко, ён не кіраўнік Крымля, у яго няма ядзернай зброі. Так што шансы на тое, каб яго затрымаць і арыштаваць, значна больше. Але як бы там ни было, гэта і моцны сігнал номенклатуры вакол Лукашэнкі. Калі вы будете працягваць падтрымліваць гэты рэжым, вы можете трапіць пад міжнародны вышук. І ўсё жыццё знаходзіцца пад пагрозай міжнароднай крымінальнай адказнасці. 3 тыдні таму я накіраваў прапанову паўнаважнаму па санкцыйнай палітыкі прэзідэнта Украіны спадару Власюку, дзе мы акрэслілі тыя накірункі важнейшыя, якія могуць яшчэ больш ударыць па рэжыму Лукашэнкі. Тут размова можа ісці пра транзит падсанкцыйных тавараў праз тэрыторыю Беларусі, так званы фальшывы транзит, калі тавары ідуць фактычна у Расію, у Беларусь, але пазначаецца, што краінай дастаўкі з'яўляецца Кыргызстан, Узбекістан. Мы кажам пра гарманізацыю санкцый, мы кажам пра дадатковыя фінансавыя санкцыі на банкаўскую сістэму. Дарэчы, менавіта наша каманда прадставіла ў Еўрапейскую камісію інфармацыю аб выкарыстанні сістэмы перадачы фінансавых паведамленняў Банка Расіі. І пазней уже Еўрапейскі Саюз пачаў уводзіць санкцыі на банкі, якія карыстаюцца з гэтай сістэмы, фактычна аналага SWIFT расійскага, які дазваляе фінансаваць военно-промысловый комплекс и военные поставки. Что тычыцца персональных санкцый, мы неаднойчы уносілі гэтыя прапановы украінскому боку на працягу гэтых гадоў. На жаль, апошнія 2 гады у нас перарвалася супрацоўніцтва па санкцыйнай палітыцы, таму я лічу, што з улікам заяваў міністра замежных спраў Украіны спадара Сібігі, таксама прэзідэнта Украіны спадара Зеленскага, у нас тут будзе больш шчыльнае і прадметнае супрацоўніцтва. Ну, по крайней меры, мы атрымалі адказ з Киева, што тыя прапановы, якія былі накіраваны 3 тыдні таму назад, прыняты вельмі станоўча і пазітыўна. Мы павінны зразумець, што Украіна, калі ўводзіць свае нацыянальныя санкцыі, фактычна вычарпала свой інструмент санкцыйны, бо гандлю няма, ён фактычна поўнасцю заблакаваны, ёсць поўная эмбарга на пастаўку тавараў. Але мы можам з Украінай вельмі эфектыўна супрацоўнічаць у еўрапейскіх структурах і краінах, якія не належаць для Еўрапейскага Саюзу. І тут мы маем напрацоўкі, мы маем кантакты не толькі НАУ, але Белпол, іншыя беларускія арганізацыі, як Кабінет. І тут у нас ёсць поле да ўзаемадзеяння вельмі шырокае. Я хацеў бы таксама, можа, некалькі словаў сказаць пра палітычнае супрацоўніцтва. Вось для нас вельмі важным з'яўляецца павышаць узровень палітычнага супрацоўніцтва дэмакратычных сіл Беларусі, Украіны, і таксама падыходаў Украіны да ўспрыняцця дэмакратычных сіл Беларусі ў Еўрапейскім Саюзе, напрыклад. Важна таксама падтрымліваць інстытуцыялізацыю дэмакратычных сіл Беларусі. Калі мы страцім нашы інстытуты, такія як Аб'яднаны пераходны кабінет, Светлана Ціхановская, як лідарка абраная, Коордынацыйную раду, як абраны орган, гэта створыць хаос, гэта створыць разнагалосся, і гэта не будзе сістэмнай працы. А мы бачым, што ўсё ж таки сістэмная праца дае вынікі. І тут мы разлічваем на падтрымку Украіны. Разлічваем на падтрымку Украіны у працы ў рамках Люблінскага трохкутніка, які павінен быць фактычна фарматаваны ўжо ў квадрат. І я чуў заяву міністра замежных спраў спадара Сібігі. Гэта вельмі важная, станоўчая заява. Мы можам далучацца да гэтых праектах. Конечно, што тычыцца адносінаў з ЗША і Еўрапейскім Саюзам, фактычна мы сёння рэалізуем стратэгію 2 паралеляў. Пераконваем нашых амерыканскіх партнёраў, з якімі вось недавно у меня была стрэча з амерыканскімі дыпламатамі, Еўрапейскі Саюз. А у нас было паседжанне кансультатыўнай групы Беларусь-ЕС у Брюсселі 6 сакавіка. Гэта стратэгія 2 паралелей
заключаецца ў наступным. Мы лічым, што Злучаныя Штаты Амерыкі маюць дастатковы інструмент ціску, санкцыйны патэнцыял, палітычныя магчымасці, і мы разумеем, што і нестандартныя падходы ў сучаснай дыпламатыі, каб дасягнуць мэты, вызваліць усіх палітзняволеных і спыніць рэпрэсію ў Беларусі. Вельмі важна, што спадар Коул агучыў гэта публічна, бо без спынення рэпрэсій гэта можа быць канвеер, які будзе ісці бясконца. Еўрапейскі саюз мы заклікаем да таго, каб ён скарыстаў сваю залатую санкцыйную акцыю, бо ў еўрапейцаў знаходіцца залатая санкцыйная акцыя, самы магутны назапашны інструмент дзеля таго, каб дамагчыся не касметычных, а сістэмных зменаў у Беларусі. Адказваючы на пытанне Каі Калас, верхоўнага камісара па пытаннях бяспекі і знешняй палітыкі ў Брусэлі, яна задала мне пытанне: а калі Лукашенко не будзе мяняць сваю палітыку, што рабіць Еўрапейскаму саюзу? Я адказаў наступным чынам: трэба ўзмацняць санкцыі. І вось тут нам вельмі важна, я падтрымліваю калегу з Міністэрства замежных спраў Украіны, спадара дырэктара, кансалідаваная пазіцыя Украіны і Еўрапейскага саюзу ў адносінах да рэжыму Лукашэнкі. Калі Лукашенко не мяняе палітыку, санкцыйны ціск павінен толькі ўзмацняцца. Ну і апошні момант. Нам, конечно, нельга дапусціць таго, каб Лукашенко стал медыятарам у сітуацыі спынення агрэсіі Расіі супраць Украіны. Лукашенко гэтага дамагаецца, і ён не пазбавіўся гэтых планаў. Вельмі важныя заявы прэзідэнта Украіны, што ён выключае такую магчымасць. І я думаю, што адным з элементаў, які працуе на гэта, у тым ліку з'яўляецца і гатоўнасць Украіны больш шчыльна супрацоўніць з дэмакратычнымі сіламі Беларусі. Лукашенко агрэсар, а не медыятар. І вось з гэтага трэба зыходзіць. Але удзел у перамовах, ці можа так, у будучых дамоўленасцях беларускага дэмакратычнага руху вельмі патрэбны, бо без бяспечнай Беларусі немагчыма, скажем, мець бяспечную Украіну, бо заўсёды з тэрыторыі Беларусі будзе пагроза не толькі для Украіны, а і для суседзяў у еўрапейскім звязе. Адказваючы на ваше пытанне, спадар амбасадар, ну, першае, для нас з'яўляецца прыярытэтным перадача матэрыялаў у офіс пракурора міжнароднага крымінальнага суда, і мы робім гэта ў адпаведнасці з працэдурамі, якія ўсталяваны пракурорам міжнароднага крымінальнага суда. Але з улікам таго, што злачынствы здзейснены супраць украінскіх дзяцей, зразумела, мы перадавалі гэтыя матэрыялы Генеральную пракуратуру Украіны. Гэта было зроблена ў рамках крымінальнай справы, якая ўзбуджана генеральным пракурорам Украіны, звязанай з прымусовай дэпартацыі украінскіх дзяцей з акупаваных тэрыторый Украіны ў Беларусь. Это было працэсуальна аформлена пад протакол. Так што тут было дзеянне ў рамках крымінальна-працэсуальнага кодекса Украіны. Што тычыцца пастаяннай камунікацыі з Генеральнай пракуратурай, гэтая сувязь згублена. Апошні раз мы мелі кантакты ў 2023 годзе, і я спадзяюся, што якраз такі павышэнне ўзроўня палітычных кантактаў дазволіць нам аднавіць гэтае супрацоўніцтва. Я ведаю, што таксама Міністэрства замежных спраў мае свайго прадстаўніка ў міжнародным крымінальным судзе, і для нас было бы важна аднавіць кантакты з прадстаўніком Украіны ў міжнародным крымінальным судзе. Што тычыцца падтрымкі Літвы з боку Украіны, мы бачылі твіт шаноўнага спадара міністра замежных спраў Украіны Сібігі, які палітычна выказаў падтрымку рашэння аб пачатку расследавання справы, звязанай са злачынствамі супраць чалавечнасці у адносінах да беларусаў, але гэта не прававое дзеянне. Для нас выклікам з'яўляецца, вы вельмі важна ставіце пытанне, фрагментацыя гэтай справы. На сённяшні дзень пракурор мае права разглядаць толькі кантэкст справы, звязанай за злачынствамі на тэрыторыі Беларусі і Літвы, бо толькі Літва звярнулася з гэтай прапановай. Пакуль іншыя краіны, ні Польша, ні Германія, ні Украіна, ні Чэхія, ну і можна пералічваць, не падтрымалі гэта фармальна. Таму я і звяртаюся да шаноўнага прадстаўніка Міністэрства замежных спраў Украіны, спадара дырэктара, з просьбай разгледзець гэтае пытанне і фармальна падтрымаць, бо ахвяры гэтага злачынства дэпартацыі сёння знаходзяцца на тэрыторыі Украіны. Яны маюць права таксама на справядлівасць. Нашая просьба, мы гатовы тут супрацоўнічаць з вамі і прадставіць нават усе неабходныя прававыя аргументы. Дзякуй вялікі.